Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Выбачаемся за невялічкую тэхнічную затрымку, але нарэшце наша госця, даследчыца эканамічнага факультэта Варшаўскага універсітэта і прафесарка кафедры дзяржаўнага кіравання Флорыдска-Атлантычнага універсітэта Майами Паліна Прысмакова з намі на сувязі. Добрый дзень, спадарня Паліна. Вітаю, Зміцер. Так, без энтузиазма и радости у голасе отказываете на мои представлении. Ну, думаю, зараз разыдемся. Я яшчэ раз хочу павітаць пані прафесарку с тым, что яе праца, яе кніга «Основы дзяржаўнага кіравання, стварэнне навыкаў і інстытутаў» нарэшце ўжо ёсць у таким грунтоўным увасабленні ў выглядзе кнігі. Можете нам показать зараз, як она выглядае, гэтая книга? Зміцер, яна ёсць, яна ў Варшаве, так что покажете вы мне, менавіта я вам смогу показать літаральна простынень, калі все ж таки я яе сама патрымаю ў руках, але яна уже ёсць. Гэта галоўнае, яна ў цвёрдым перакладзе, нармальным накладам і ляжыць, чакае, пакуль я падзялюся ёй з вами перадусім і зрэшта. Чаму сумная? Ну таму што мне ваша кава больш падабаецца, я сабе нейкую заварыла, але абы што, ну таму што трэба сустракацца ў студыі Еўрарадыё, тады ўсё будзе. Ну і дарэчы, будзе і кніга і прэзентацыя гэтай кнігі у Варшаве не далей як 16 ліпеня, і гэтая прэзентацыя будзе, давайте ўжо вам слова, дзе, у якім фармаце гэта будзе выглядаць, як гэта будзе выглядаць. Окей, дзякую вялікі за магчымасць усіх запрасіць ужо літаральна наступны чацвер. Вядомае культавае месца, якое ж цяпер ужо ёсць у Варшаве, банкі бутэлькі. Вось ад 4-й будзе спачатку вельмі фармальная сустрэча, праўда, вельмі усіх запрашае апрануцца прыстойна, як у адной вядомай песні. Вось сукенцы, камізэлькі, гэтак далей. Вось і пасля гэтага ўжо будзе больш такое павітальнае, прыемнае сяброўская сустрэча з, можа, з кілішкам шампана ці чагосьці такога, з прыемнай музыкай, калі ўжо можна будзе паразмаўляць в спакойнай сяброўскай атмасферы, пра што гэта, што з гэтым рабіць, і ці ўвогуле гэта кніжка ёсць патрэбная, правда, бо я над яе працавала ўжо колькі год, і ўсё ж такі хацелася б пачуць ад людзей, ці варта было. Ну вось мы зараз пра гэта больш падрабязна і пагаворым, таму што сапраўды варта завітаць на гэтую прэзентацыю, і не толькі на гэтую. Мы больш падрабязна інфармацыю пра магчымасці іншыя сустрэцца і з спадарняй прафесаркай Прысмаковай і сяе кнігай распавядзем трошку пазней. Ну але ведаеце, такая тэма «Асновы дзяржаўнага кіравання», тут без кілішка шампанскага ніяк. Тут я згодны з тымі, хто арганізоўвае гэтае мерапрыемства. Але Паліна, я даўно гэтае пытанне да вас рыхтаваў, нават набіраўся смеласці, як бы гэта яго вам задаць. Скажыце, калі ласка, вось як чалавек, які ўсё ж такі ў дзяржаўным кіраванні добра знаецца, ўсё ж такі прафесарка, ўсё ж такі кафедры дзяржаўнага кіравання, хай сабе і Флорыдскага універсітэта, але скажыце, а беларусы здольныя пабудаваць нейкую іншую сістэму дзяржаўнага кіравання апроч аўтарытарнай? Цудоўнае пытанне, Зміцер. Адказ на яго увесь час мяняецца, правда? Не, я туды ўжо в русле кнігі трошки зраблю рэкламу, таксама скажу. Ці беларусы могуць пабудаваць нешта іншае. Дарэчы, мы пра гэта размаўлялі, калі вы наведвалі наш Флорыдскі універсітэт, вось пра зямлю, правда, і права на ўласнасць. І я зноў вяртаюся да гэтай тэмы, тым ліку кніжцы, што пакуль беларусы бедныя, а яны, хочаш не хочаш, але сярэднестатыстычна незаможныя людзі, ім вельмі цяжка будаваць штосьці іншае. Ну, як бы сёння заможны беларус можа пахваліцца там, не ведаю, двупакаёўкай крэдыт і лецішчам, правда? Вось. Одна досталася ад савета, там другая ад сваякоў. Ну, у кагосьці ёсць аўтамабіль, але рэальна там большасць людзей жыве, што на гэтым лецішчы, што ў гэтай кватэры там у вечнай будове, нешта папраўляецца і гэтак далей. Вось, то бок, тыя пытанні, як бы,
якімі займаюцца людзі заможныя ў іншых краінах, правда, яны займаюцца прыватнымі пенсійнымі фондамі, пакетамі інвестыцый у нейкіх там лакальных міжнародных біржах, не ведаю, набыццём нерухомасці ў курортных зонах свету, страхавыя медыцынскія полісы. Ну вось усё гэта, у чым як бы фінансава падкаваны суседзі як бы на захад ад Днёмана гуляюцца, і таксама жыхары абодвух узбярэжжа Москва-ракі. Для сярэднестатыстычнага беларусу просто нейкі набор слоў. Ось, і як бы я лічу, што шмат што упіраецца менавіта ў гэта. Просто фінансавы неграмотнасць з аднаго боку, але з другого боку адсутнасць фінансавых рэсурсаў. Паліна, я разумею, вот гэтыя словы сапраўды нават для тых, хто зараз вот ужо там колькі гадоў вымушана, але жыве на захадзе, яны таксама пакуль яшчэ не сталі будзённымі такімі словамі, з якімі яны пастаянна гуляюцца. Для нас таксама цёмны лес, але мы нават калі мы бярэм не краіну, дзе пабудаваны Лукашэнкам аўтарытарны, а нехта кажа ўжо таталітарны рэжым, калі ўзяць, скажем, замежную нашу дыаспаральныя спробы пабудаваць нейкія структуры, арганізацыі, інстытуцыі, гэтак далей, таксама кажу, что ну нешта вы будуеце такую вось, можа быть, лайт, але нейкую лукашэнкаўскую аўтарытарную мадэль. Хтосьці называе гэта нават там координацыйнай монархіяй, там ці там яшчэ там якімі-небудзь тэзісамі. Ну то бок вот мы знаходзімся, беларусы знаходзяцца у вольных краінах, раскіданыя па ўсім свеце, але ў вольных краінах. І нават тут яны выглядае на тое, што будуюць нейкую вертыкаль, такую с падабенствам нейкага такого аўтарытарнага кіравання. То бок пра што гэта сведчыць? Тут таксама заможнасць грае нейкую ролю. Не, але грае ролю то, што я сказала перад гэтым, адсутнасць грамотнасці. Я пра фінансавую грамотнасць сказала. Зараз мы згадуем іншую сітуацыю. Тут грамотнасць, напрыклад, камунікацыі, так? То бок, ну вось ёсць рэчы, якія фундаментальна і мэтанакіравана ў Беларусі не паказвалі і не паказваюць. Вось. І не значыць, што людзі дрэнныя ці не ўмеюць. Я яшчэ раз заўсёды хвалю ўсе ініцыятывы, якія адбываюцца па-за межамі Беларусі, усе інстытуты, інстытуцыі, арганізацыі, сходы, якія створаны беларусамі за апошнія 6 год. Я кажу пра іх і хвалюся нашым беларускім народам на ўсіх міжнародных канферэнцыях. Кажу, бачыце, беларусы вось без сваёй краіны, не будучы ў краіне, змаглі такое пабудаваць. Гэта унікальна. Але пытанне тут як бы ішло палова на энтузіазме, палова на нейкіх прафесійных навыках, але спецыялізаваных. Правда, там я вось медык, я в медыцыне разбіраюся. Я там в міністэрствах працаваў, я ведаю, як там з міністрамі правильно зносіны весці, нейкія міжнародныя адносіны весці. Гэта все добра. Вось, але менавіта глобальных базавых навыкаў камунікацыі, крытычна мыслення, правда? Вось такога сістэм, зноў-такі, у кніжцы гэта і пачынаецца. Сістэм прыняцця рашэнняў, як паміж сабой людзі дамаўляюцца, па якой мадэлі ўвогуле штосьці можна рашыць разам, ці не вырашаць увогуле. Вось гэта не хапае. То бок за гэтыя 6 год вельмі шмат практыкі, як бы на ўласным досведзе хтосьці там навучыўся, зразумеў, як лепш супрацоўнічаць ці не супрацоўнічаць, на жаль, таксама. Вось, але ну, зноў-такі мы находзім ровар зараз па невядома каторым коле. Але Паліна, ўсё ж такі, вот калі ўзяць да прыкладу структуры пабудаваныя дыаспарай, то бок сапраўды яно гэта прысутнічае, вось гэтыя негатыўныя, вот гэтыя праявы нейкага аўтарытарнага будаўніцтва, ці мы, можа быць, просто нагаварваем на сябе, не бачым нешта, ці не разумеем нейкіх працэсаў, таму што, глядзіце, просто як пералік. Ну ладно, як самы бачны, все крытыкуюць, ну не ўсе, но шмат хто крытыкуе там офіс Светланы Тихановскай, і там вот паглядзіце, што яны там пабудавалі, і Тихановская там вот сінімі пальцамі, там вот вертыкаль такая, падпарадкавалі сабе і аб'яднаны пераходны кабінет там, і там координацыйную раду, і ўсё такое. Але калі паглядзець шырэй, то тое ж самае я чуў і, напрыкладу, Рада БНР. Вот паглядзіце, Івонка Сурвіла сядзіць там ужо 30 гадоў старшынёй, нікога не падпускае, пабудавалі нейкую вертыкаль. Тое ж самае кажуць пра НАО і Латушку. Тое ж самае можна сказаць і пра Пазняка і яго там вольную Беларусь. То бок куды не паглядзі,
такое адчуванне. Я уже не кажу про скандалы с рознымі НДА там праваабарончымі нават арганізацыямі, якія там таксама вінавацяць у выбудове нейкіх там аўтарытарных структураў і ўзаемаадносінаў. То бок гэта сапраўды ёсць. Вот сапраўды беларусы вот не могуць нешта іншае пабудаваць, ці можа быть мы не разбіраемся, як яно працуе. Мы можем побудаваць, вы назвали зноў такі класныя інстытуцыі, але мы не можем их, не то что не можем, не хапае інструментаў у навуках іх развіваць. То бок яны створаны, далей ідзе развіццё. І вось тое, што вы ўсё назвалі, гэта вось у маёй кніжцы таксама ёсць, добры кавалак раздзелу завецца дэлегацыя, дэлегаванне. Вось у гэтых інстытуцый ці асоб, якіх вы назвалі, вось наступны крок павінен быць дэлегацыяй, а яны не дэлегуюць. І чаму? Вось, па-першае, страх памылак. Так, а што калі там дэлегую камусьці не таму? Пазней кіраўнік можа пабаяцца страціць прэстыж, правда? Калі я это не раблю за мяне нехто, так можа я ўвогуле не патрэбны, правда? У іншых пытаннях кіраўнікі адчуваюць, што ну я ж хутчэй гэта зраблю, зараз я буду шукаць там дэлегатаў, вось будзем там так як у каардынацыйнай радзе рабіць 35 выбараў, гэта далей. Можна ўсё тут сабраць, усіх прызначыць і ўсё скончыць, правда? Вось. І вось ну, шэраг такіх праблем, але гэта зноў-такі тыповыя праблемы адміністрацыі вось гэтых створаных грамадскіх арганізацый, правда, дзяржаўнага прататыпу гэтак далей. Другое, можа быць, кіраўнік не ведае, што дэлегаваць, як увогуле дэлегаваць, правда? Ну і вось у такім ключы. То бок, але гэта вельмі важны фактор, што вы назвалі, і я цалкам згодна, што ён прысутны вось па ўсіх арганізацыях, амаль па ўсіх вось пытанне дэлегавання. Але добрая навіна, гэта можна навучыцца. Але трэба спачатку это асазнаць, сказаць, окей, вось тут у нас затык, і зараз мы можем взять і разобрацца, як рабіць далей. Пустая затея. Почему Змитер думает, что оппозиция придет к власти? Те, кто уехал, власть получить не должны. Мы и сами справимся. Те, кто остался. Вот давай про систему улады и державное кіраванне и побудову гэтых структураў державное кіраванне. Те, кто съехал, тых, хто ну тут таксама можна дзяліць тых, хто з'ехаў, завярнуўшыся там у пошуках там я не веду адукацыі, працы, шчасця і тых, каго выперылі з краіны. Ўсё ж такі розныя рэчы, хаця ўсё адно апынуліся людзі за мяжой. Яны как бы што не маюць ўжо нейкага там не ведаю маральнага там ці яшчэ якога права на пабудову адбудовы сваёй краіны і самае удзел у збудаванні фармаванні структураў дзяржаўнае кіраванне. Не, ну якби яны маюць, давайте паразмаўляем про тых, хто там, правда? Пытанне было про тых, хто там, чаму яны не могуць. Яны не могуць, ці не то, што не могуць, яны цяжка. Ну, я, па-першае, ось кажу, што не хапае базовых ведаў, па-другое, не хапае бачання, як это можа ввогуле адбывацца яшчэ іншым спосабам. Усё ж такі, вось до 20-го, вось гэта 10-е адзначыліся тым, што шмат беларусаў, як вы кажаце, там за хлебам, а можа і не, можа просто адпачыць і цяжка напрацаваны хлеб акурат як бы выдаткаваць, але ездзілі за мяжу і назіралі розныя іншыя сістэмы той ці іншай форме. Зараз гэтага няма, то бок нават нейкай банальнай там прымітыўнай параўнаўчай аналізу немагчыма зараз зрабіць тым беларусам, якія на месцы. А тое, што ёсць, яно вось вельмі моцна заціснутае, як гэта зноў-такі дзіўна не звала, савецкая сістэма, якой нібыта ўжо 30 гадоў няма. Вось, але ў мяне таксама вялікая частка кніжкі і прэзентацыі будзе пра гэта, бо хто бы думаў, які Савецкі Саюз і што гэта мае да сённяшняга, але на жаль, гэта вельмі моцная ўплыў. Але вяртаючыся можа быць да досведу іншых краінаў, якія таксама праходзілі праз вось гэтыя у тым ліку міграцыі па палітычных матывах, я маю на ўвазе краіны Балтыі, там тая ж самая Польшча, наколькі людзі, якія вымушаныя былі ў свой час там за палітычнага пераследу выехаць з краіны, маюць магчымасць, мелі магчымасць, вот калі з досведу гістарычнага, потым пры спрыяльных умовах ўсё ж таки далучацца да кіравання і ці как бы маюць падставы там казаць, ну а мы тут без вас справімся, хто вы там такія ў свой час там типа свалілі. Не, ну гэта зразумела, што
Балтыі, Польша, эміграцыя была, і людзі вярталіся, і вельмі шмат што пабудавалі. Некаторыя рэчы, асабліва вось, ну, такі, там, Літва, яны просто ўзялі, там, скапіравалі і вставілі там сваё заканадаўства, і я, напрыклад, сама назірала, дзе яно не заўсёды так класна працуе, бо як бы заканадаўства там прывезлі са Швецыі, а грамадства вось у тым стане, якім ёсць, яно там на 20-30 год не супадае. Ці гэта добра, ці дрэнна, як бы, ну, можа гнацца лепш за лепшым, але ёсць і праблемы такіх гвалтоўных, скажем так, пераваротаў сістэм грамадскіх паслугаў ці нейкіх нарматыўных актаў. Вось. Але гэта пытанне таксама я шмат гадоў задаю, наколькі беларусы гатовыя, беларусы ў Беларусі гатовы прынимаць вопыт за мяжы. Я гэта пытанне задавала там шмат гадоў, там наколькі, ну, вобразна, зноў-такі зараз ідзе вайна, тут цяжка пра гэта размаўляць, а той бак, калі это пытанне задавала, вайны яшчэ не было, наколькі сярэднестатыстычны беларус пагодзіцца, каб на нашых вайсковых базах стаялі танкі НАТО. Ну вось все, завіс. То палякі пагаджаюцца, літоўцы без пытанняў. А вось тут як бы ну так і не, нават ты, якія як бы празаходнія, але можа гэта ж трошкі ўжо перабор, калі гэта будуць танкі. То бок, ну вось як бы і мы і хочам на захад, і як бы нават ты, якія вельмі хочуць. Не ўсе могуць там пакласці там руку на сэрца, сказаць: але вот мы такія заходні, вось у нас сваё ўсё адно ёсць. То бок гэта як бы баязнь і да аднаго і да другой сістэмы яна ўвесь час прысутнічае. Ну, можа быць, ну пакуль што мы маем толькі расійскія самалёты на аэрадромах беларускіх, ну как-то вот і стаяць і, ну, не знаю там. Ну так. Ну вось, але гэта зноў-такі ўжо прызвычайнае, скажем так, кроўю і потам за вось апошні там 200 год. А з другого боку, тым, які не падабаюцца гэтыя самалёты, не абавязкова аўтаматычна падабаюцца іншыя танкі. Вось і ў гэтым пытанні. То бок, ну, гэта трошкі метафора сказала, але тут больш пра тое, наколькі людзі, які крытыкуюць сістэму, вось дарэчы, мой любімы герой маей кнігі, так, гэта вось такі вось беларус, правда, які упэўнены, што ўсё Беларусі бясплатнае, правда, што у нас бясплатная медыцына, што у нас там бясплатныя школы, вось, які ўвесь час крытыкуе сістэму і рэжым, і што ж там бюракраты на такія тут не дацягнулі, там не дакруцілі, правда? Вось. І вось вельмі любяць на чыноўнікам таксама паскардзіцца, так? Яны зноў-такі ні халерачкі не разбіраюцца ў глобальных фінансавых пытаннях. Вось. І пры гэтым як бы яны не гатовыя да заходніх мадэляў сваёй сістэмы. Ну вось так. То бок яны гатовыя браць, але не гатовыя, ну дакладней, гатовы прымаць нейкія там плюшкі ад дзяржавы, але не гатовыя браць на сябе адказнасць. Менавіта гэта, а гэта знішчэнне адказнасці, вось яно паступова адбывалася дзесяцігоддзямі праз савецкую сістэму, і там было вельмі шмат канкрэтных прыкладаў, вось не ведаю, перанакіраванне, ліквідацыя прыбытку, правда? То бок і сама ідэя там уласнай маёмасці гэта было дрэнна, правда? Тут з'явіліся нейкія класавыя ворагі, правда? То бок прыбытак гэта грэх, быць багатым гэта антысацыяльна, правда? І вось калі ты не маеш нічога, то ты за гэта не адказваеш, і яно як бы паступова робіць людзей пасіўнымі, правда? Абсалютная в савецкай сістэме была забарона на асабістай канкурэнцыі, правда? Вось там не я там лепш за ўсіх там адпрацаваў на заводзе, а вось мы тут там нашай змены нешта дасягнулі. Ну няма ў чалавечай сістэмы такой, ну паглядзіце на сістэму Маслоў, дзе там ёсць, а вось мы разам штосьці. Не, як бы все адно ўсё замыкаецца на індывідуальных патрэбах і намаганнях, якія калі не ўзнагароджваюцца, тады знікае ініцыятыва. Нідзе няма ініцыятывы, там няма адказнасці. Паліна, можа быць не трошку не па тэме менавіта дзяржаўнага кіравання, але па тэме ўсё ж таки стварэння нейкіх структураў і органаў, ну можа быць кіравання не кіравання, але ў ўзаемасувязі, вот пра якія мы казалі у эміграцыі. Калі для функцыянавання такіх органаў і такіх структураў выкарыстоўваюцца гранты, наколькі гэта шкодная справа, наколькі гэта дапамагае ці наоборот перашкаджае іх функцыянаванню? Добрае пытанне. Гранты яны па-першае бываюць розныя, правда, бываюць нейкія там інстытуцыянальныя гранты, ну, дзяржаўныя, скажем так, які ідуць з дзяржаўных бюджэтаў, напрыклад, гранты Еўразвяза, правда, гэта нейкі там рэшткі падаткаў еўрапейскіх краінаў. Вось, а ёсць
гранты індывідуальных фондаў і тут трошки рознае. Гранты індывідуальных фондаў яны менш патрабуюць і яны больш мэтанакіраваныя, і фонды не маюць ніякай як бы адказнасці перад нейкімі іншымі органамі, каму які грант даваць. То бок вось там у мяне ёсць фонд Паліны Прасмаковай, я вырашыла сёння дапамагчы Коордынацыйнай радзе, і все. Вось мне так захацелася. І тут як бы ёсць свае плюсы і мінусы, правда? А плюсы ў тым, што змяншаецца велічэзны слой бюракратыі, тых, хто меў магчымасць калі-небудзь досвед працаваць з любымі грошамі еўрапейскага звязу. Дарэчы, вставочка, Еўрапейскі звяз фінансуе таксама і вось сустрэчу ў наступны чацвер, якая адбудзецца. Так што, калі ласка, усім падзяка Еўразвязу за то, што мы сустрэнемся наступны чацвер. Вось. Але калі грошы ідуць праз нейкі сістэмы Еўразвязу, гэта вельмі шмат бюракраты, вельмі шмат дакументаў. І часамі як бы сабака кусае сабе за хвост. То бок па выніку атрымоўваецца ці вельмі аднолькава, ці тое самае, ці тое, што патрэбна там Еўразвязу, а не патрэбна беларускім людзям. То бок ёсць добрыя моманты вось такой падтрымкі прыватных індывідуальных донараў і такіх грантаў. Але з другого боку, тады гэта інстытуцыя зробіцца цалкам залежная ад гэта канкрэтна гранту, і іх дзеянні і ўсе адказнасць, правда, ідзе перад грантадаўцам. То бок структуру задавальняюць патрэбы гранта, а не патрэбы свае ў развіцці, у сваёй місіі і гэтак далей. Ну, не ведаю, ці адказала пытанне, але пра гранты можам размаўляць хоць кожны другі эфір. Ну, тут как бы пытанне было да таго, і гэта, бачце, яно пастаянна гучыць, што, маўляў, з-за таго, што вось гэтыя структуры, якія былі створаныя ў дыаспары, у эміграцыі, паколькі яны існуюць на гранты, то ну как бы гэта можа быць альбо не заўсёды яны менавіта інтарэсы беларускага народа адстойваюць, альбо ну как бы увогуле гэта не жыццяздольная такая мадэль. Вось, і тут я зараблю датачак, які я думаю, што шмат хто ведае, яшчэ раз падкрэсліць, з усіх названых вамі структур была таксама названая дзяржаўная установа, якая ёсць Рада Беларускай Народнай Рэспублікі. Так вось, адрозненне ад шматлікіх іншых, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі ніколі не атрымоўвала гранта ад іншых дзяржаўных сістэм ці арганізацый. То бок Рада Беларускай Народнай Рэспублікі існуе выключна за данатаў пасобных беларусаў, які вераць у ідэю, у ідэал 25 сакавіка, і ты як бы сябры вось менавіта радныя гэтай арганізацыі. То бок ёсць выключэнні, і зноў-такі зроблена гэта перадусім дзеля таго, каб інтарэсы Рады Беларускай Народнай Рэспублікі не ўваходзілі інтарэсы донараў. Наколькі, на ваш погляд, беларусы ну как бы схільныя, здольныя, гатовыя, можа правільна больше гэта слова, фінансаваць нейкія структуры? Мы ведаем гэта, і вось Байсол таксама класны прыклад, як ён ж працуе сёння ці заўтра, тут іншыя пытанні, ёсць пэўнае выгаранне як у працаўнікоў, так і у людзей, якія робяць данаты, але гэта магчыма, і Байсол гэта даказаў усяму свету, таксама адзін з маіх любімых прыкладаў, які я дзялюся на міжнародных канферэнцыях, паказваючы, як беларусы могуць зрабіць валантэрскую сістэму падаткладання, з дапамогай якой можна дапамагаць па шматлікіх сацыяльных пытаннях. Вяртае нас глядач под нікам «Заві мяне проста Джек» да таго, як выбудоўваць, можа быць, сістэму дзяржаўнага кіравання пасля змену рэжыма, умоўна кажучы. Ну вот уявім сабе, дзе можна будзе ўжо карыстацца і нешта будаваць у адпаведнасці з вашай кнігай і з вашымі навуковымі выкладкамі. Піша: «Так, вернувшись, надо должность получить руководящую, кто назначит Тихановскую, если она вернется». И тут как бы пытанне такое, то бок, як будуць фармавацца, на ваш погляд, вось структуры дзяржаўнага кіравання, з каго фармавацца і якую ролю, калі мы кажам пра нейкую выбудову ўжо, можа быць, новай, не новай, але перафарматаванай дзяржаўнай структуры, грае люстрацыя? Люстрацыя, друга частка пытання, адкажу на першае. Калі гэтыя змены адбудуцца, яны адбудуцца, правда? Вось будзе вельмі шмат пасадаў, вельмі шмат працы,
і зусім не будзе грошай. То бок пытанне, хто там каго прызначыць, як бы вось хто за што возьмецца бясплатна валанцерыць дзень і ночы наступны год 2 3 4 5, той пацягне. Так што думаю, пытанне там нейкай біцця за офіс, ці я за пасаду, я вось хочу гэтым быць, і я хочу бы гэтым, я думаю, это будзе другаснае. Вось па выніку ўсё ж такі чалавечы рэсурсы абмежаваны, Беларусь сярэдняя краіна, людзей зацікаўленых, якія у той момант будуць мець час, магчымасці прысвяціць сябе цалкам, бо частковае працаўладкаванне у той сістэме, у сістэме рэформаў немагчымае. Вось просто цалкам сябе прысвяціць 24/7, іх будуць адзінкі. Таму я думаю, што такого пытання няма. Наконт ілюстрацыі, гэта цудоўнае пытанне. Мы бачылі прыклад, дзе ілюстрацыя адбывалася, праўда, ці падобныя працэсы да ілюстрацыі. Што такое ілюстрацыя для тых, хто не ведае, так, праўда, гэта ўсе, хто быў у старой сістэме, мы за одну ноч звальняем і набіраем просто ўсіх з новага ліста. Але, напрыклад, у Польшы такая працэдура была з аднаго боку, правда, вось калі мы кажам пра дзяржаўную установу, а з другого боку, вот што цікава у Польшы, ёсць яшчэ, ён адрозненне ад Беларусі вельмі разбудаваны быў у савецкія часы, увесь сектар грамадскіх паслуг, якія базуюцца на фундацыях, так званых асацыяцыях, правда? Дык вось гэтыя інстытуцыі, праз якія праходзяць нармальныя грошы, вялікая колькасць грамадскіх паслугаў, не то што не ілюстравалі, яны да сённяшняга дня працуюць па заканадаўству з 80-х. То бок, як бы, хто дзе што хацеў, каму было палітычна выгадна паказаць ілюстрацыі, яны паказалі. Ось, а тых, хто працаваў па нейкіх старых схемах, могуць працаваць і дагэтуль. Ну, то бок, праекты вот гэтыя, якія зараз ствараюцца, там, скажем, праекты там закона об люстрацыі, вы іх бачылі, не бачылі? Наколькі, як вы думаеце, яны будуць жыццяздольныя да таго моманту, калі нейкія змены адбудуцца? Ну, любы закон, які б зараз там, не закон, законопроект, які б зараз не распрацоўваўся, правда, гэта нейкія адзінкі, якія будуць мусіць, па-першае, увайсці у заканадаўчы орган, па-другое, пралабаваць гэтае пытанне, трэцяе, знайсці пэўную колькасць прыхільнікаў кааліцыю, каб увогуле гэта прыняць. То бок, нават калі там змены ў Беларусі адбыліся заўтра, гэты законы, ну, па-правільна, калі ж мы ўсё ж такі змяняем дэмакратычны лад, ну, будуць яшчэ калі-небудзь уведзеныя, прынятыя, не, спачатку прынятыя, пасля уведзены, гадоў яшчэ праз 5, 8, 10 рэальна пасля таго, як гэты працэс пачнецца. Вось вельмі таксама класны прыклад, менш тэорыі, больш практыкі, пра рэсайклінг, правда, па апрацоўку смецця і падзел, правда, там на паперу, на пластык, вось это ж добра для экалогіі, ўсё. Шмат дзе цяпер у Еўропе гэта ёсць, але направду, насамрэч, это працуе там у адзінкавых краінах, у адзінкавых гарадах. Рэшта людзі ўсё гэта там сартуюць, а ўсё па выніку праязджае адна смеццярка, і, правда, і ўсё гэта забірае, выкідае. Чаму? Таму што даказана, каб людзей звычайных навучыць правільна сартаваць смецце, не аднаго чалавека, які там можа зразумець, а вось агулам, вось людзей, жыхароў горада, правда, трэба ад 10 до 15 год. То бок гэта закінулі цяпер, людзей вучаць, а па выніку гэта спрацуе, і эфект будзе гэта праз 15 год. І гэта вось дзяржава ведае, але вкладае гэта грошы, вкладае гэта в сістэму адукацыю і гэтак далей. Вось, так што я пра то, што яно будзе, але гэта не сёння-заўтра, і вось это будзе вельмі доўга расцягвацца. Паліна, вот мы зараз размаўляем про такія глобальныя рэчы, як там будзе кіравацца, хто там будзе праводзіць люстрацыю, хто там будзе там на выбарных пасадах кіруючых сядзець. Але калі по вялікаму рахунку, то ваша кніга «Асновы дзяржаўнага кіравання», яна-то не пра вось гэтыя высокія матэрыі, там прэзідэнцтва, прэм'ерства і ўсё астатняе. Там ўсё ж таки больш жыццёвых, як я разумею, прыкладаў, што і як павінна функцыянаваць на вось гэтым низавым узроўні грамадства, дзяржава, інстытуцыі. Ці я памыляюся? Не, абсолютно верно. У меня там про міністра і прэзідэнта, не ведаю, можна паглядзець по пошуку, узгадваецца ці не згадваецца ні разу, правда. Не, у мяне звычайныя пытанні, зноў такі сістэмы, у якой працуюць тысячы і десяткі тысяч людзей. Правда, чаму працаўнікі ходзяць на працу? Чым працаўнік адрозніваецца ад рабочага? Вось, зноў такі нейкія базавыя пытанні фінансаў. Чым мясцовы бюджэт адрозніваецца ад цэнтральнага? Куды гэты бюджэт увогуле ідзе? Вось, падказка на заробкі. Вось. Пару пытанняў пра вельмі цікавыя там беларускія фонды з цікавымі назвамі, якімі слаба можна уявіць увогуле, чым яны займаюцца.
Ну і там уже такі трошки перадавыя практыкі ў свеце, як зараз адбываецца прыняцце рашэння. Вось пра гэту сеткавасць вами узгаданую, пра тое, што сэнс-то не, напрыклад, вяртаемся да грантаў, не толькі закінуць грантавую заявку, і там адзін выйграў гэту грантавую заявку, а паглядзець увогуле, намацаць, як лакмусовая паперка, колькі увогуле арганізацый здольны і зацікаўлены гэтым займацца, правда? І, на жаль, я таксама дастаткова назіраю такіх сітуацый. Адна справа, колькі грошай ідзе праз так званыя фонды на Беларусі гранты, а колькі ўсё ж такі этой грошай забіраецца, правда? В сэнсе таго, што ёсць фонды гранты, якія проста вось так грошы выдзелены на Беларусь, а яны вісяць, таму што забраць няма каму. Таму што не хапае навыкаў напісання гэтай заяўкі, не хватае навыкаў фармулявання вось гэтых мэтаў, тых, якіх як бы хацелі бы дасягнуць гэтых грошай еўразвяза і гэтак далей. Дарэчы, я зараз удзельнічаю у вельмі цікавым даследаванні. Не мая ідэя, але вельмі падтрымоўваю і вось распаўсюджваю нашего беларускага студэнта, які задаў вельмі цікавае пытанне, на якія мэты беларусы ў Беларусі хацелі бы атрымаць замежныя грошы. А пасля у разрэзе паглядзеў, на якія мэты ўсё ж такі на сённяшні дзень усе эти самыя буйныя грантадаўчыя установы грошы для беларусаў высылаюць. І ведаеце што? Вось атрымалася вось так. Не пападае. Вось тое, што беларусы б хацелі і у Беларусі, і што куды ідзе. Але зноў тут пытанне чаму? Ці яны не разумеюць тэрміналогіі, ці яны не разумеюць задач, ці гэтыя грошы трэба там кшталту інакш запакоўваць, правда? То бок падаваць гэта, напрыклад, беларусы ў Беларусі вельмі не супраць атрымоўваць замежныя гранты на пытанні аховы здароўя. Правда? А ў нас там грошы ідуць на пабудову дэмакратыі. Але як бы дэмакратыя без здароўя не існуе, і наадварот. То бок, ну, разумееце, то есть пытанне вокабуляру і ідэ, а насамрэч можна карыстацца ўсім. Система нынешней власти будет хереть сама по себе. Постепенно придут новые люди. Вот вам и все перемены. Без баррикад, убитых чиновников и прочих погремушек революции. Вось 30 гадоў рэжыма пры Александры Лукашэнкі прыходзілі новыя людзі, прыходзілі выпускнікі універсітэтаў, на чынавенскую гэтую лесвіцу станавіліся. Потым Лукашенко Александр сыдзе, прыйдзе умоўны Віктор Лукашенко ці Коля Лукашенко. Сістэма захаваецца ў такім жа выглядзе. Новыя людзі пастаянна будуць прыходзіць, універсітэты выпускаюць людзей, а змены дзе? Вот як, хто можа гарантаваць? Ці вот без гэтых вот пагрымушак рэвалюцыйных? Цудоўнае пытанне, я толькі скажу одну фразу да папярэдняга. Пётр Маркелаў, гэта вось студэнт, які займаецца гэтым даследаваннем. Все ж таки хочу назваць імя выбітнага беларускага даследчыка. Вось, што да пагрымушак, я на гэта пытанне таксама ўжо не першы раз спрабавала адказаць. На дадзены момант наша сістэма настолькі састарэла, неактуальная і паралельная, вось што яна існуе ў іншым сусвеце. То бок, вось то, што зараз ёсць, і то, што вы назвалі, яно ёсць, але яно не мае, як бы, ці мае малае дачыненне да жыцця беларусаў, штодзённых пытанняў. Вельмі мала чаго мае да агула, як зараз прымаюцца рашэнні ў свеце, да таго, як адбываюцца працэсы капрадукцыі, як працуе сеткавасць, як працуе раднасць. То бок, ну, гэта абсалютна выключаная сістэма з жыцця людзей. А вось гэтыя глобальныя з'явы, зноў-такі сеткавасць, ураднасць, капрадукцыя, мы яе не можам выключыць хаця б з-за таго, што ў Беларусі, як бы хочаш не хочаш, але ёсць доступ да сучасных медыатэхналогій, а яны, хочаш не хочаш, рука руку ідуць з гэтымі з'явамі, што людзі паміж сабой камунікуюць, могуць дамаўляцца, могуць даведацца, дзе якая паўстала праблема, дзе сёння там разарвала трубу, а дзе трэба пакласці новы кіламетр асфальту. То бок з'явы ёсць у Беларусі, якія патрабуюць грамадскіх палітык. Інструменты, хочаш не хочаш, медыйныя ёсць. То бок ураднасць, сеткавасць, капрадукцыя, ўсё гэта можа мець месца, але яна ніяк ні заканадаўчым, ні ў практычным сэнсе не выкарыстоўваецца гэтай структуры. То бок яна будзе проста паралельна ад таго, як жывуць людзі.
Ось так что знаете, усе гэтыя спадзяванні на трансфармацыю рэжыма мы уже как-то праходзілі гэта нешта, ён трансфармуецца, але не той бок як бы хацелася нам. Не ведаю, наколькі яму хацелася б трансфармавацца ў таталітарную закрытую этую сямейную такую секту, но але тое что маем, то маем. Паліна, давайте на завяршэнне яшчэ раз нагадаем, что сустрэцца с Палінай Прысмаковай і пагаварыць пра яе кнігу, якая, дарэчы, вот я нездарма звярну увагу на тое, что там не гаворыцца пра пабудову, там пра вот это там прэзідэнцтва, вот это все астатнія структуры, а больш вот базовый такі ніжэйшы ўзровень пабудовы грамадскіх узаемаадносінаў, сеткавасці і ўсяго астатняга, як это ўсё працуе. Таму менавіта я спадзяюся, что калі змены прыйдуць там праз колькі гадоў, праз заўтра там ці праз год, ці праз 5, ці праз 10, яны у адрозненні ад законапраектаў, якія пішуць зараз, яна не страціць сваю актуальнасць і можа быць прымененая для атрымання базовых ведаў пра пабудову менавіта гэтай сістэмы дзяржаўнага кіравання. Я правильно спадзяюся? Правильно, моя кніжка ў скароце так можа быць названая кіраванне грамадскімі установамі і паслугамі для чайнікаў. То бок там няма высокіх матэрый, амаль няма ніякай філасофіі, просто чаму людзі прыйшлі на працу, як трэба дэлегаваць, вось як супрацоўнічаць з іншымі арганізацыямі, як не супрацоўнічаць, адкуль увогуле грошы ў дзяржаўнай сістэме. Усіх запрашаю у Варшаве, банкі бутэлькі, вось у наступны чацвер, гэта 16, а 16, так што пераблытаць вельмі цяжка. Пасля яшчэ 18, хотела сказать 18, але там 18 будзе цэлы намёт ведака на фестывале Тутака, і таксама тых, хто не трапіў у Варшаве, не трапіць у Варшаве, запрашае туды, таксама будзе прэзентаваць кніжку, размаўляць, гуляць у квізы, весяліцца і жартаваць на тэму кіравання дзяржаўных устаноў, абяцае ніякай нудзяціны, все толькі лёгка, прыемна. Вось. І, магчыма, яшчэ тыдзень пасля гэтага я з гэтай кніжкай заеду ў Вільню, але тут уже будзе індывідуальна як бы закрытая вечарына толькі для запрошаных. Вот так вот, бачыце, як ўсё ж таки магчымасцяў шмат, але не кожны можа скарыстацца, дакладней можа скарыстацца, калі прыкладзе пэўныя намаганні. Вось так яно і адбываецца у прынцыпе у сістэме гэтага дзяржаўнага кіравання. Але усе мы як чайнікі мусім атрымліваць веды і досвед. Таму пачнем з такого памкнення патрапіць на прэзентацыю кнігі і пагаварыць з пані прафесаркай Палінай Прысмаковай. Варшава, 16, а 16 банкі бутэлькі. Google вам у дапамогу, знойдзеце, дзе гэта знаходіцца. Дзякую вялікі, спадарыня Паліна. Да сустрэчы. Наступны раз, спадзяюся, у студыі Еўрарадыё. Ну, а усім прэзентацыя, спасылачка ёсць у апісанні да гэтага стрыма. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй, Зміцер.